Вітаю, сябры. Працягваем жывы эфір на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава і наш сённяшні госць, гісторык і палітычны аглядальнік Александр Фрыдман. Вітаю, Александр. Добрый день, Маша, вітаю. Александр, апошнія пару дзён мы нон-стопам чуем вось гэтае словазлучэнне гарантыі бяспекі, так, і ад Украіны, і ад Трампа, і ад лідараў Еўропы. Патлумачце, калі ласка, што такое гарантыі бяспекі і што могуць прапанаваць еўрапейскія краіны і Амерыка Украіне, так, ці можна спадзявацца ўсё ж на нейкія рэальныя гарантыі? Гарантыі бяспекі гэта павінна быць менавіта тое, што будзе зроблена, каб прадухіліць падзеі 14-22 году. То бок, каб расійскае ўварванне, каб расійская вайна супраць Украіны не паўтарылася, каб былі створаны механізмы, каб гэта прадухіліць. Якія яны могуць быць? Вось гэтае пытанне пакуль адкрыта, і заявы, якія ідуць, яны розныя, яны часам супярэчлівыя і з амерыканскага боку, і з украінскага боку, і з еўрапейскага боку. Уявіць сябе можна зусім розныя рэчы. Гэта і вайскоўцы еўрапейскіх краінаў. Ну, зараз ужо гаворка пра амерыканскіх, яна як бы не ідзе актыўна, але была нават інфармацыя пасля перамовы ў Вашынгтоне, што Трамп нават не выключыў там паслаць пэўную колькасць вайскоўцаў ва Украіну, магчыма, некалькі сотняў. Но зараз амерыканцы гэта абверглі. Што тычыцца еўрапейскіх краінаў, так, то гэтае пытанне абмяркоўваецца. Французскія вайскоўцы, брытанскія, напэўна, іншыя краіны, я магу себе цалкам уявіць, што там будуць таксама прадстаўнікі краінаў Балтыі, магчыма, і некаторых іншых еўрапейскіх краінаў. У Германіі таксама ідзе дыскусія пра магчымую прысутнасць бундесвера на тэрыторыі Украіны. То бок з еўрапейскага пункту гледжання гаворка ідзе нават пра вайскоўцаў. Гэта і дапамога для далейшага развіцця ваеннай прамысловасці ва Ўкраіне. Гэта праца з украінскай арміяй. Гэта ўсё магчымыя гарантыі бяспекі. Але што канкрэтна ў рэшце-рэшт будзе, яшчэ можна тут дадаць і дапамогу зброі, зразумела, і дапамогу кшталту выведкі. То бок гэта зусім розныя рэчы. Гаворка ідзе пра тое, што магчыма будзе рэалізаваць і якім чынам гэта можа быць зроблена. І гэта будзе вельмі складанае пытанне ў рэшце-рэшт, не менш складанае, чым пытанне тэрытарыяльнае. Мне па-ранейшаму вельмі цяжка уявіць, як расійскі бок можа пагадзіцца там у прыватнасці з прысутнасцю, не ведаю, брытанскіх вайскоўцаў, хай сабе і не на лініі размежавання, а, напрыклад, нават у Львоўскай вобласці. Але гэта менавіта тое, што Расія выключала катэгарычна. Так што пытанні застаюцца, іх тут шмат. Але без гарантыяў, сур'ёзных гарантыяў бяспекі нейкага міру не будзе. Відавочна, што калі Украіна адпаведныя гарантыі не атрымае, вайна можа распачацца зноў у любы момант. Вось Стыв Уіткаф, так, пасля перамоваў на Алясцы, ён заявіў, што вось гэтыя гарантыі для Украіны могуць нагадваць 5-й артыкул НАТО. Так, то бок напад на аднаго роўна напад на ўсіх. Ці можна чакаць, што вось менавіта 5-й артыкул стане базай для гэтых гарантый, так? Ці гэта будзе нейкае такое маленькае НАТО з тых краін, якія займаюцца цяпер распрацоўкай гэтых гарантый? І ці можна казаць, што гарантыі для Украіны гэта насамрэч гарантыі для Еўропы? 5-й артыкул гэта гучыць вельмі добра, канешне, тэарэтычна гучыць гэта вельмі добра, і, канешне, 5-й артыкул гэта тое, што ў кантэксце пытанняў бяспекі ўсе ведаюць, як гэта працуе і гэтак далей. Так што калі гэта сапраўды будзе імплементавана, гэта досыць добры варыянт для Украіны. Ну, канешне, гэта не будуць гарантыі з боку ўсіх краінаў НАТО, але прыватнасці, калі гэта будуць гарантыі ядзерных дзяржаваў, такіх як Францыя, Великабрытанія, а тым больш яшчэ і Злучаныя Штаты, гэта, канешне, вельмі моцны крок. І ён павінен мець такое стрымліваючае значэнне для Расіі. Але мы знаходзімся на такім тэарэтычным узроўні, а цяпер паспрабуем перайсці з тэарэтычнага ўзроўня на больш практычны ўзровень. Давайте уявім сабе сапраўды гэтае становішча, што так, вось гэтыя гарантыі, яны існуюць, але тым не менш Расія гэтыя гарантыі не звяртае ўвагу на гэтыя гарантыі,
і працягвае вайну альбо распачала новую вайну. І пры гэтым расіяне заяўляюць, калі вы паспрабуеце гэтыя гаранты, якія вы далі ўкраіне, сапраўды рэалізаваць, ну, значыцца, будзе вялікая еўрапейская вайна альбо новая сусветная вайна з выкарыстаннем ядзернай зброі. І тут у мяне ў рэшце рэшт узнікае пытанне, а што будуць рабіць брытанцы, французы, немцы, амерыканцы ў гэты момант? Ці сапраўды яны скажуць, ну вось у нас ёсць абавязкі перад Украінай, і таму мы будзем сапраўды за яе змагацца. Што гэта б не каштавала? Будзем абараняць Украіну, бо гэта наш партнёр. Альбо будзе зусім іншы варыянт, калі скажуць, ну так, ну добра, што у нас ёсць гэты артыкул 5 альбо нешта падобнае, але ўсё ж такі мы ж сусветнай вайны не жадаем, як Дональд Трамп паўтарае, гэта ж Расія, гэта ж ядзерная дзяржава, там трэба сябе паводзіць вельмі, вельмі асцярожна. Так што гэтыя гаранты, гэта добра, безумоўна, гэта добра, але яны не адзіныя, вось гэтыя міжнародныя гаранты, яны сапраўды не гарантуюць таго, што у рэшце рэшт у самым найгоршым выпадку Украіна атрымае дапамогу. Мы ж ведаем шмат прыкладаў. Вось зараз размаўляюць пра артыкул 5, а я ўзгадаю другі іншы гістарычны прыклад. Давайте паглядзім на другую сусветную вайну, як яна пачыналася ў 1939 годзе. Калі быў напад, у верасні быў напад Германії на Польшу, што зрабілі Великабрытанія і Францыя. Яны нават абвесцілі вайну, іх былі адпаведныя пагадненні з Польшай. Яны абвесцілі вайну Германіі, але ці ваявалі яны на польскім баку супраць Германіі? Не, яны абмежаваліся толькі тым, што яны абвесцілі вайну, і што атрымалася ў рэшце рэшт, Германія захапіла частку Польши на ўсходнія рэгіёны Польши, сённяшняя заходняя Беларусь, заходняя Украіна, заходнебеларускія, заходнеукраінскія рэгіёны, яны былі потым захоплены Савецкім Саюзам. Александр, тое, што вось камісію, якая распрацоўвае гэтыя гаранты, узначальвае Марка Рубіа, дзяржсакратар США, гэта добры знак для Украіны, на ваш погляд? Я думаю, што калі паглядзець на сённяшні амерыканскі кантэкст, гэта найлепшы варыянт з усіх магчымых для Украіны. Калі б гэтую камісію узначальваў, напрыклад, Джей Ді Венс альбо Стыв Вітков, ну гэта было б вельмі так... не вельмі сур'ёзна, назову гэта так, і не вельмі добра для Украіны. А Марка Рубіо гэта той палітык, яшчэ вось такой больш класічнай рэспубліканскай фармацыі. Вось такі чалавек, які па свайму духу, па свайму стаўленню да знешняй палітыкі больш нагадвае ўсё ж такі часы Рональда Рэйгана, а не сучасныя часы Дональда Трампа. Яшчэ звяртаючыся трошки да еўрапейскага пытання і тое, што я не закрануў. Канешне, для Еўропы гэтае разуменне таго, што вайна ва Ўкраіне, гэта, уласна кажучы, ўжо даўно еўрапейская вайна, яна прыйшло. Яно прыйшло, і з тыя заявы еўрапейскіх лідараў, якія мы бачым, яны адпаведныя. Ёсць разуменне, што калі Путін дасягне сваіх мэтаў ва Ўкраіне, вайна пойдзе далей. То бок зараз задача у тым, каб спыніць Пуціна ва Ўкраіне і каб прадухіліць далейшае вельмі негатыўнае разгортванне падзеяў менавіта для еўрапейцаў. То бок для еўрапейцаў зараз галоўнае, калі ў 22-23 годзе галоўнае, што дапамагчы Украіне і нейкім чынам прымусіць Пуціна да перамоваў, каб потым знайсці нейкае выйсце, то зараз, мне падаецца, ёсць разуменне таго, што Путін не збіраецца ва Ўкраіне спыняцца, што Украіна гэта не апошняя кропка ягонага падарожжа, што гэта толькі, магчыма, пачатак. Ну таму, адпаведна, калі не спыніць яго зараз ва Ўкраіне, ён пойдзе далей. Ну, вось гэтая кансалідацыя, так, гэты дружны візіт еўрапейскіх лідараў у Белы дом, гэта і акурат яшчэ спроба адцягнуць Трампа ад Крамля, ад уплыву Пуціна. Ці атрымаецца гэта? Ці сапраўды ўсё ж Трамп хоча спынення агню і вось гэтай гарантыі для Украіны. Ці ўсё ж няма такога адчування, што Трамп, калі прыйшоў на сваю пасаду, узышоў на сваю пасаду, што ён вось як бы там недзе сабе паставіў як бы завяршыць гэтую вайну, але ўсё ж на умовах вось гэтай самай ядзернай краіны Расія. Я думаю, што умовы для Трампа гэта пытанне другаснае. Ён хоча, што
вайна спынілася, і ён хоча, каб прынамсі гэта было трывала на час ягонага прэзідэнцкага тэрміна. Гэта, напэўна, будзе найгоршы сцэнарый, які можна сабе ўявіць, што вось вайна будзе спынена, Трамп абвесціць пра тое, што ён дасягнуў мірнага пагаднення, праз 2 месяцы Расійская Федэрацыя працягне агрэсію супраць Украіны. Вось гэта будзе сапраўды вельмі сур'ёзная фіаска для Трампа. Гэтага ён не жадае. Яму патрэбна, ён хоча спыніць гэтую вайну, каб гэта было больш-менш трывала. У рэшце рэшт, у каго будуць якія тэрыторыі, хто што атрымае, хто што будзе кантраляваць, для яго гэта пытанне другаснае. Галоўнае спыніць вайну, па магчымасці атрымаць за гэта Нобелеўскую прэмію. Ёсць пэўныя прынамсі з паведамленняў прэсы, яны сведчаць пра тое, што ў Трампа ёсць пэўная фіксацыя на гэтай Нобелеўскай прэміі, напэўна, пэўныя комплексы звязаныя з тым, што прэзідэнт Абама, былы прэзідэнт Абама, які яму моцна не падабаецца, які, магчыма, яго сваімі адмоўнымі словамі пра Трампа ўвогуле падштурхнуў яго да таго, каб пайсці ў палітыку, яго гэта асабістае. Вось Абама атрымаў, ну і па шчырасці атрымаў не за вялікія дасягненні, назовем гэта так. А вось Трамп, ён хоча атрымаць Нобелеўскую прэмію за тое, што ён спыніў шэраг жахлівых войнаў і нават тую вайну Расіі супраць Украіны, якую ніхто іншы б спыніць не змог, і гэта лічылася такім кейсам, які вырашыць той праблемай, якую вырашыць немагчыма. І, канешне, ёсць эканамічныя пытанні. Заўсёды ж Трамп, ён як быў дзелавым чалавекам, ён застаўся і да апошняга. Гэта значыць, ён бачыць, ёсць перспектывы для гандлю і супрацоўніцтва з Расіяй. Ёсць магчымасці выкарыстання расійскіх рэсурсаў. І гэта яму было цікава. І расійскі бок жа яму ж пра гэта кажа: пакінь ты гэтую Украіну, хай Украіна застаецца нам, а мы будзем рабіць добры бізнес. Ну, гэта так не працуе. Усё ж такі. Трамп бы, можа, і хацеў бы рабіць гэты бізнес, але пакуль ідзе вайна, гэта рабіць досыць цяжка. Ну і зарабляць на тым, каб пастаўляць тую ж зброю Украіне, за якую еўрапейцы плоцяць, і плоцяць нават больш, чым яна насамрэч каштуе, як сёння былі адпаведныя паведамленні. Гэта ўсё з пункту гледжання Трампа выглядае досыць добра. Ён проста хоча спыніць нейкім чынам. Для еўрапейцаў гэта зусім іншае пытанне. Для еўрапейцаў гэта пытанне сапраўды вайны і міру. Бо еўрапейцы разглядаюць гэтую сітуацыю, як я ўжо казаў. Калі Расію не спыніць сёння ва Ўкраіне, яны пойдуць далей. Таму еўрапейскі бок і робіць амаль усё з рознымі хітрыкамі. Калі там паглядзіш, пачытаеш, як яны рыхтаваліся, якія яны прыклады там рыхтавалі, каб гэта Трампу было зразумела. Напрыклад, там вось вельмі гэта ідэя пра тое, што калі аддаць Пуціну тыя рэгіёны Украіны, які ён патрабуе, гэта як адарваць Фларыду ад Злучаных Штатаў. Абраны ў якасці прыклада менавіта той штат, у якім Трамп часткова жыве і з задавальненнем праводзіць свой час. Калі нават фінскі прэзідэнт Штуб у размове з Трампам робіць параўнанне паміж расіянамі ва Ўкраіне, і расіяне, якія ідуць на Ўкраіну, што гэта свайго кшталту варвары, гуны, гэта таксама тыя прыклады, якія Трампу павінны быць зразумелы. І гэта, падаецца, спрацавала. Ну і тое, што гэтыя кампліменты, якія ідуць, які ён выдатны прэзідэнт, ну гэта частка таго спектаклю, які адбываецца. Пакуль, прынамсі, як гэты саміт адбываўся, і тое, што зараз гучыць і што абмяркоўваецца, гэта выглядае прынамсі недрэнна з пункту гледжання Украіны, з пункту гледжання еўрапейцаў. І, адпаведна, не вельмі добра з пункту гледжання Расіі. Яны сваё расчараванне та і не хаваюць. Іншае пытанне, што ў Дональда Трампа ўсё досыць хутка змяняецца. Вось, калі мы проста параўнаем, пра што мы гаварылі на мінулым тыдні пасля Аляскі і што адбываецца ўжо сёння. А паміж гэтымі падзеямі нават не прайшла нядзеля. Не прайшоў тыдзень, прабачце.
Александр, вось гісторык Тимоті Снайдер, ён мяркуе, што вось тая самая сустрэча на Алясцы, так, гэта такі абсалютны канец палітычных фантазій Трампа. Ён лічыць, што вось гэтая ўся гісторыя адкладання санкцый, якія ён абяцаў увесці, так, вось гэты ультыматум 10-дзённы, чырвоны дыванок, рукапасцісканне, Аляска, так, якую расіяне лічаць сваёй, заявы, што ніякага НАТО не будзе, што гэта ўсё яшчэ і праява слабой знешняй палітыкі Злучаных Штатаў, што, маўляў, Трамп не гаворыць пра справядлівасць для ваенных злачынцаў, так, а насамрэч ён лічыць, што Расія можа вызначаць вось лёс Украіны. Вось як вы можаце гэта пракаментаваць? Я бы паспягаў такога тэрміна як слабы. Гэта іншая знешняя палітыка. Знешняя палітыка часоў Абамы альбо знешняя палітыка часоў нават Буша сына і знешняя палітыка часоў Байдена. Гэта была знешняя палітыка, дзе каштоўнасці, мы можам шмат спрачацца пра гэтыя заявы, каштоўнасці, ўсё, што рабілася, але каштоўнасці, дэмакратычныя прынцыпы, правы чалавека, свабоды і іншае, гэта адыгрывала ролю. І сапраўды арыентацыя была менавіта на каштоўнасць. Ну, цяжка сябе было, немагчыма было сябе ўявіць, што, напрыклад, прэзідэнт Абама патэлефанаваў бы Лукашэнку, ну, можа, Лукашэнку і патэлефанаваў бы, і Байден патэлефанаваў бы, но не было бы гэтых эпітэтаў пра тое, што вось ёсць такі моцны кіраўнік, я не памятаю, якая там была дакладная. Магутны лідар. Магутны кіраўнік. Вось такая вельмі, ну, тут магутны лідар, для Трампа ўсе магутныя лідары. Дарэчы, ён, я не ведаю, колькі разоў ён... Гэта наадварот, это Трамп сказаў Лукашенку, прабачце, ага. Трамп сказаў Лукашенку, но тое ж самае ён казаў пра Мерца, тое ж самае ён казаў пра прэзідэнта Фінляндыі, тое самае ён казаў, калі я не памыляюся, пра Зеленскага, магу памыляцца, но пра прэзідэнта Фінляндыі, пра Мерца абсалютна такое было сказано. Гэта такая тыповая фармулёўка для Трампа. Гэта ягоная лексіка. Каб, не ведаю, каб Абама патэлефанаваў аўтакрату Лукашенку і сказаў, што ён моцны лідар, з якім я мару сустрэцца, ну, гэта такое проста не было немагчыма ў тыя часы. А для Трампа гэта ўсё пытанне каштоўнасцяў, гэта ўсё другаснае. Яму ўсё роўна, які там Путін, каго ён забівае, не забівае, пачаў ён вайну, не пачаў ён вайну. Калі з ім можна рабіць цікавыя здзелкі, калі з ім можна зарабляць, а яшчэ ён вось такі сапраўды з пункту гледжання Трампа моцны лідар, ён кантралюе цалкам сітуацыю. Ну, не трэба мець нейкія ўражанні пра тое, што Трамп вось мае такі дэмакратычны светапогляд. Ягоныя паводзіны сведчаць пра тое, што аўтакраты кшталту Аліева, Путіна, нават Лукашэнкі, я ўжо не кажу, як раней было з паўночна-карэйскім Кімам, ён мае сімпатыю для гэтых людзей. Моцныя людзі, улада ў іх руках, яны правяць шмат гадоў, іншае. Так што у гэтым сэнсе гэта іншая знешняя палітыка. І не трэба гэта перабольшваць. Трамп, мне так падаецца, прынамсі, калі ён працаваў над гэтай сустрэчай з Пуціным, ён ж сам кажа, мне трэба было зразумець, што гэта за чалавек. Вось гэта была з пункту гледжання Трампа, гэта быў шэраг крокаў, каб заваяваць прыязнасць Пуціна і можа праз асабістыя стасункі схіліць Пуціна для пэўных крокаў. Мне, як чалавеку з дэмакратычнымі каштоўнасцямі, безумоўна, непрыемна, калі краіна, якая сябе лічыць флагманам сусветнай дэмакратыі, Злучаныя Штаты, калі яны расцілаюць чырвоную дарожку для Пуціна. Гэта выглядае, ну, гэта вельмі на чалавечым узроўні, на каштоўнасным узроўні, гэта вельмі непрыемна. Ну, тут трэба проста зразумець, у Трампа іншая палітыка. Ён хацеў паказаць тым самым Пуціну, што, можа, ён і не падзяляе ягоныя каштоўнасці, но ён яго паважае. Бо ён лічыць, што вось праз асабістыя стасункі, праз вось гэтую павагу, якую ён паказвае, можна дасягнуць сур'ёзных палітычных мэтаў. Я не думаю, што ён тут знаёмы з гістарычнымі прыкладамі, але Трамп такі не першы. Гістарычных прыкладаў вось такога абыходжання з Расіі іх хапае.
Адзін найлепшы, напэўна, прыклад гэта канцлер Бісмарк, які менавіта так і ставіўся да расійскай імперыі. Ён не паважаў абсалютна, яму не падабалася Расія, но ён ведаў для сябе, што з імі трэба паводзіць сябе такім чынам, каб паказваць, што ты іх паважаеш. Ім гэта вельмі патрэбна. Таму ягоная палітыка ў дачыненні да Расіі, нягледзячы на ягонае асабістае адмоўнае стаўленне да гэтай краіны, была паспяховай. Галоўныя мэты на расійскім напрамку ў часы Бісмарка былі дасягнуты. Александр, Польша не была прадстаўленая ў Вашынгтоне, і тут скандал. Медыа называюць гэта правалам польскай дыпламатыі, тое, што ні прэзідэнт Наўроцкі, ні прэм'ер Дональд Туск не ўдзельнічалі ў гэтым саміце ў Белым доме, так? Як вы лічыце, гэта самі палякі аблажаліся, ці іх проста туды не запрасілі? Хаця, гэта ж сусед і самая, бадай, уплывовая краіна ва ўсходняй Еўропе. Там тут просто трэба ўлічваць, што прынцып удзельнікаў, напор удзельнікаў, ён фармаваўся такім чынам, каб дасягнуць пэўнай мэты. Там былі людзі, якія падабаюцца Трампу, альбо з кім Трамп лічыць патрэбным размаўляць. Вось, напрыклад, Эмануэль Макрон яму відавочна не падабаецца на асабістым узроўні, але ён ведае, Францыя гэта адна з галоўных еўрапейскіх краінаў, у Францыі ёсць ядзерная зброя. Вось гэты чыннік ядзернай зброі, ён для Трампа вельмі мажны. Таму падабаецца мне гэты Макрон, не падабаецца, але не запрасіць я яго не магу. Великабрытанія, там абсалютна партнёрства паміж Злучанымі Штатамі і Великабрытаніяй на зусім іншым узроўні. Далей ідзе сапраўды гісторыя пра тых, хто яму падабаецца. Яму падабаецца Джорджа Мелоні. Яны знаходзяць вельмі добрыя стасункі. Яму падабаецца палітыка, якую праводзіць Мелоні. У іх супольны ідэалагічны бэкграунд. Яму падабаецца прэзідэнт Фінляндіі Ступ. Шмат падкрэсліваецца, што падабаецца ён яму пераважна таму, што Ступ выдатна гуляе ў гольф, і Трамп ужо шмат разоў гуляў з ім і хацеў бы і надалей гэта рабіць. І сапраўды іншага тлумачэння, чаму Фінляндыя, напрыклад, на гэтых перамовах прысутнічае, а Чэхія не прысутнічае, Польша не прысутнічае, тут іншае тлумачэнне не знойдзеш. Далей ідуць, канешне, еўрапейскі ўзровень, Урсула фон дер Лаен, як прэзідэнтка Еўрапейскай камісіі, і Марк Рутэ, як асабісты сябар Трампа, як кіраўнік, як генеральны сакратар НАТО, і федэральны канцлер Мерц, якога я не ўзгадаў, гэта галоўная з эканамічнага пункту гледжання краіна ў еўразвязі. У Мерца таксама добрыя стасункі з Трампам. Таму вось набор кандыдатаў вельмі лагічны. Мы ведаем, у кожнага з іх там была асабістая роль. А гэта яны разыгрывалі сцэнарый, усе ведалі, што можа сказаць Мерц, што будзе казаць Макрон, што дадасць Мелоні, што можа сказаць Ступ і гэтак далей. То бок гэта яны прыехалі як каманда. Чаму не было прадстаўнікоў усходняй і цэнтральнай Еўропы, гэта, канешне, вялікае пытанне, асабліва тых, каго гэта непасрэдна датычыць. Краіны Балтыі. Магу сябе ўявіць, што краіны Балтыі Трампам усур'ёз увогуле не ўспрымаюцца. На ягонай уласнай мапе яны займаюць другаснае месца. Што тычыцца Польшы, Польша, відавочна, пакуль не атрымалася знайсці вось гэтыя ключыкі для сэрца Дональда Трампа. Пры гэтым у Карла Наўроцкага, як мне падаецца, які сам сябе лічыць апантаным трампістам, падкрэслівае сваю сімпатыю да Трампа, у яго гэта відавочна пакуль не атрымалася. А мне падаецца, што Наўроцкі, дарэчы, быў бы вельмі карысным на гэтай сустрэчы сваім бэкграундам гісторыка. Ён мог падыходзіць з гістарычнымі прыкладамі і мог бы усе тыя гістарычныя прыклады, з якімі прыходзіць Пуцін, ён мог бы іх абвяргаць, прычым абвяргаць яшчэ і на прафесійным узроўні. Мне падаецца, што Наўроцкага прынцыпе не было, таму што ён яшчэ не так доўга знаходзіцца на сваёй пасадзе, і там проста не выбудаваны стасункі. Што тычыцца прэм'ер-міністра Туска, мне падаецца, што ён не той чалавек, які пры ўсёй павазе
пры ўсёй павазе да яго і да ягонай палітычнай агенды, гэта не той чалавек, які можа так лёгка знайсці супольную мову з Трампам. Так што паглядзім. Я думаю, што на будучыні такія сустрэчы яшчэ будуць паўтарацца, і ў Польшчы ёсць усе шансы на іх папрысутнічаць, бо гэта сапраўды выглядае вельмі дзіўна, калі абмяркоўваюцца такія сур'ёзныя падзеі, лёсавызначальныя падзеі, а Польшча, якая знаходзіцца на мяжы з Украінай, якая так шмат зрабіла для Украіны ў час вайны, а Польша не прадстаўлена. Александр, ці аддасць Зеленскі Пуціну Донбас? І чаму так важна Пуціну, каб Донбас быў нарэшце ягоным? Давайте я пачну з Путіна. Тут мне падаецца ўсё ж таки галоўнае пытанне, як гэта не парадаксальна гучыць, не тэрытарыяльнае. Лаўроў учора падкрэсліў, што галоўнае што Расія ўвесь гэты час імкнулася, інакш скажу, што для Расіі галоўным не было тэрытарыяльнае пытанне, што яны там не жадалі захопліваць і розныя тэрыторыі. Тут можна паспрачацца, але думаю, што галоўная ідэя, яна палягае ў тым, што Расія жадала і жадае кантраляваць усю Украіну. І для гэтага няма патрэбы захопліваць усе тэрыторыі. Можна было б рэалізаваць і беларускі сцэнарый. Я думаю, што з беларускім сцэнарыем у выпадку Украіны Расія магла б добра жыць. Калі праводзіцца палітыка з аглядкай і ў пэўнай ступені, у значнай ступені пад кантролем Расіі, з арыентацыяй, прынамсі знешнепалітычнай арыентацыі, і не толькі знешнепалітычнай арыентацыі на Расію, гэтага б усяго, мне падаецца, Расіі бы і ва ўкраінскім выпадку хапіла. Падзеі пашлі, як вядома, па іншаму сцэнарыю. Цяпер, што тычыцца гэтых патрабаванняў? Я думаю, што гэтыя патрабаванні, яны і тактычныя, і стратэгічныя. На што робіцца разлік? Па-першае, калі Расія будзе працягваць у тым жа, у сённяшнім тэмпе баявыя дзеянні ва ўкраіне, тэарэтычна праз пэўны час яна зможа захапіць тыя часткі Донецкай вобласці, якія яна на дадзены момант не кантралюе. Гэта недзе 30%, калі я не памыляюся. Розныя военныя эксперты заходнія пераважна сыходзяць з таго, што Расіі на гэта спатрэбіцца яшчэ 3-4 гады, магчыма 3-4 гады, і велізарная колькасць ахвяраў. Ці гатовы Пуцін на гэта пайсці? Думаю, што гатовы. Чаго ён чакае зараз? Зараз, па-першае, калі украінцы адвядуць свае войскі, сапраўды можна будзе пазбегнуць з расійскага боку гэтых ахвяраў і сказаць: вось, глядзіце, мы дасягнулі канкрэтнага выніку. Але я думаю, што галоўны разлік не на гэта робіцца. Яны сыходзяць з таго, што калі Зеленскі ўсё ж такі ці пад прымусам, ці іншым чынам прыме гэтае рашэнне, гэта выкліча дадатковую дэстабілізацыю ў самой Украіне. Я думаю, што яны разлічваюць на паглыбленне крызісу, канфлікты, магчыма, на нейкае выступленне вайскоўцаў супраць Зеленскага. Калі гэта не адбудзецца, яны разлічваюць таксама на дэмаралізацыю. І яна, безумоўна, будзе, калі будуць адведзены войскі з той тэрыторыі, за якую працяглы час змагаліся. І вось зараз проста адводзяць і перадаюць гэтую тэрыторыю ворагу, тую тэрыторыю, у барацьбе за якую украінцы страцілі столькі людзей, канешне, гэта выклікае пэўную дэмаралізацыю. І трэці момант, калі яны сапраўды захопяць вось Донбас, вось тую частку Донбаса, якая засталася без бою, гэта такі сапраўдны плацдарм для далейшай агрэсіі. І я думаю, што калі яны праз пэўны час вырашаць пайсці далей, а хутчэй за ўсё яны вырашаць пайсці далей, калі будзе такі сцэнарый, то гэтая задача будзе куды больш лёгкай і з ваеннага пункту гледжання. Мы ж гаворым пра тыя тэрыторыі, якія вельмі добра падрыхтаваны і ўмацаваны. Таму і гаворка ідзе пра тое, што каб захапіць гэтыя агламерацыі вялікія, Славянск, Краматорск, што Расіі спатрэбяцца велізарныя ресурсы. Цяпер пераходжу да Зеленскага. Для Зеленскага Зеленскі таксама выдатна разумее, што можа каштаваць вось такое рашэнне. І ўнутрыпалітычна
з аднаго боку, ну і з пункта гледжання военной стратегіі. Таму хутчэй за ўсё аддаць гэтыя тэрыторыі і разглядаецца як свайго кшталту самабойства. І мне цяжка уявіць, што украінскі бок у сённяшніх умовах пойдзе на такое рашэнне. Так што пэўны кампраміс там пакуль не назіраецца. Яшчэ, калі дазволіце, яшчэ один момант я бы дадаў вельмі важны. Мы зараз размаўляем про Донбас, і адначасова што мы бачым? Мы бачым, што Расія дэманструе нібыта гатоўнасць да кампрамісу ў Херсонскай вобласці і ў Запорожскай вобласці. То бок яны нібыта гатовыя там замарозіць лінію фронта. Што мы атрымаем у выніку? Што Расія далучыла Запорожскую вобласць без абласнога цэнтра Запорожжа і далучыла Херсонскую вобласць без абласнога цэнтра Херсон. Ну гэта выглядае абсалютна нелагічна, і нават у расійскіх абывателяў будуць пытанні. Я мяркую, што яны разлічваюць на наступнае: праціснуць вось гэтае рашэнне по Донбасу, захапіць, так бы мовіць, тое, што засталося на Донбасе без бою, а потым праз пэўны час пайсці зноў наперад, каб захапіць астатняе і ў Херсонскай вобласці, і ў Запорожскай вобласці. Прынамсі. Александр, ці увогуле ёсць такая верагоднасць, і наколькі яна вялікая, што Пуцін у апошні самы момант саскочыць з гэтай здзелкі, якую рыхтуе ЗША, Еўропа, Украіна? Такая верагоднасць вельмі вялікая. Вось зараз мы якраз таки маем такую пэўную сітуацыю, якая будзе маркерам. Зараз ідзе велізарны ціск на Расію, каб адбылася гэтая сустрэча. Тут не факт, што там ввогуле нешта адбудзецца. Нават у Трампа, я думаю, асаблівых ілюзіяў няма. Ён жа вось нават учора ці сёння, я не памыляюсь, учора мне падаецца, так і было сказано з ягонага боку. Паглядзець, што будзе з гэтай сустрэчы. Ён жа не кажа, вось яны сустрэнуцца домовіцца, будуць вынікі, ён хоча паглядзець. І я разумею, чаму ён гэта кажа, бо еўрапейскі бок, еўрапейцы, напэўна, падчас гэтай сустрэчы ў Вашынгтоне, яны імкнуліся давесці да яго, што Пуцін гэта чалавек, які падманвае, чалавек, які хлусіць, чалавек, з якім дамовіцца немагчыма. Ён хоча і табе падмануць. І вось ён цябе падманіць, і атрымаеш. Вось, і напэўна, на Трампа гэта ў пэўным сэнсе паўплывала. І гэтая сустрэча паміж Зеленскім і Пуцінам павінна быць свайго кшталту тэстам, каб паглядзець, наколькі сур'ёзныя у Пуціна сапраўды намеры. І гэта тое, што Трамп можа прадаць як поспех. Яму патрэбны на украінскім напрамку поспехі. Ён не жадае гэтых перамоў, ён хоча дэманстраваць вынікі. Ён не можа дасягнуць спынення баявых дзеянняў. І гэта было б добра для яго, но ён не можа. Відавочна, у яго магчымасцяў такіх няма. Ціску на Расію не хапае, санкцыі ён пакуль з розных прычынаў, у тым ліку эканамічных, уводзіць не хоча. Таму ён спрабуе з гэтай сустрэчы, бо можна будзе паказаць, я прынамсі дамогся гэтай сустрэчы, но што я магу зрабіць, калі гэтыя не могуць дамовіцца. Вось я ўжо ўсё, я зрабіў, каб мы сустрэліся. Ці вдваём сустрэліся, ці з ягоным удзелам, але вось не атрымліваецца. Вось так вот яно выглядае. А для Пуціна зараз сітуацыя непрыемная. Выглядае так, што сустракацца, калі не будзе ўсякіх форс-мажораў, прыйдзецца, бо ёсць гэты ціск з боку Злучаных Штатаў. Калі вось Пуцін нават на гэтым узроўні саскочыць, ну тут можна сапраўды выклікаць у Трампа вельмі адмоўную рэакцыю. І, канешне, Пуцін выдатна ведае, у гэты момант будуць тыя самыя еўрапейцы, якія скажуць, ну вось бачыш, ну вось менавіта тое, што мы і казалі, з гэтым дамовіцца немагчыма. Ён нават паабяцаў, што сустрэнецца, і не сустракаецца. Таму, мне падаецца, зараз Пуцін будзе рабіць наступнае. Першая задача нейкім чынам гэтую сустрэчу прадухіліць. Найлепшае, каб украінцы самі адмовіліся. Каб адбылося нешта такое, каб украінскі бок сказаў, ну вось пасля гэтага з гэтым забойцам мы сустракацца не можам, што гэта немагчыма. То бок гэта крок
у напрамку эскалацыі. Гэта магчымы варыянт. І як мне падаецца, гэта для Пуціна свайго кшталту план А. Але рызыкоўны, конечно, если он зробіць зараз нешта яшчэ больш жахлівае, чым тое, што зараз адбываецца на фронте, можна выклікаць і вялікую, вельмі вялікую незадаволенасць з боку Трампа. План Б, калі ўсё ж таки прыйдзецца сустракацца, трэба, каб гэтая сустрэча адбылася там, дзе Пуціну гэта прыемна, утульна і нерызыкоўна. Каб гэта прынамсі магло б згладзіць тое, што ён з гэтым Зеленскім сустракаецца. І тут варыянтаў няшмат. І тут якраз на сцэну, на авансцэну выходзіць і Лукашенко. Но мне падаецца, што ілюзій сур'ёзных у іх няма. Былі б сапраўды шанцы на тое, каб правесці у Мінску гэтую сустрэчу, дык з гэтымі прапановамі выходзіла не Наталья Эйсмонт, а сам Лукашенко. Эйсмонт звычайна выходзіць у той момант, калі трэба сказаць, але яны ведаюць, што нічога з гэтага не будзе. Дарэчы, вось што тычыцца сустрэчы у Мінску, гіпатэтычнай сустрэчы ў Мінску, гэта менавіта той выпадак, які мог бы аб'яднаць розныя часткі беларускага грамадства. Я зараз патлумачу чаму. Для Лукашэнкі гэта быў бы велізарны поспех. Но зразумела, што арганізаваць гэтую сустрэчу без вызвалення палітвязняў было б немагчыма. То бок з вялікай верагоднасцю, калі б такая сустрэча, з майго пункта гледжання, калі б такая сустрэча адбылася ў Мінску, выйшлі б на волю тыя палітвязні, якія знаходзяцца. Ну, пакуль гэта так не выглядае, што нейкая сустрэча будзе ў Мінску. Астатнія варыянты, іх няшмат. Што там застаецца ў Пуціна? Кітай, Казахстан, вось, ну, такія краіны, як Паўночная Карэя, мы, конечно, не разглядаем. То бок варыянтаў няшмат. Варыянтаў няшмат, і ўжо сустрэча з Зеленскім, гэта будзе ягонай паразай. А калі яна яшчэ і адбудзецца не там, дзе ён жадае, а, напрыклад, у той жа Турцыі альбо ў Саудаўскай Аравіі, то гэта для яго будзе непрыемна. Александр, а вы уяўляеце ўвогуле сабе вось сустрэчу гэтых двух людзей? Я, напрыклад, нават уявіць сабе я не магу. Гэта уявіць цяжка, но глядзіце, мы тут такія падзеі адбываюцца апошнім часам, якія уявіць сябе таксама было вельмі цяжка. Ну, ці можна было б уявіць, што, напрыклад, Трамп вырашыць, адпраўляючыся на перамовы з Пуціним на Аляску, патэлефанаваць Лукашэнку. Ну, гэта ж таксама нешта абсалютна фантастычнае. Калі адбываюцца такія падзеі, то тут трэба прызвычаіцца да таго, што магчыма, немагчыма. Мы жывем у той час, калі магчыма на самой справе немагчымая. Я магу себе уявіць гэтую сустрэчу. Мне вельмі цяжка уявіць сябе, што яны дамовяцца. Калі мы вось гэты беларускі трэк закранем хуценька, так, гэтыя, як яны назвалі, сустрэчныя крокі, так, паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі. Окей, крок Беларусі, поінт Беларусі гэта адпусціць 1300 палітзняволеных, так? Які сустрэчны крок у адказ на гэта амерыканскага боку мусіць быць? Я думаю, што Лукашенко разлічвае прынамсі на тое, што будуць адменены санкцыі. Пытанне амбасадара, я думаю, для яго зараз ужо не самае важнае пытанне, калі яму ўжо нават Трамп патэлефанаваў, то гэта і моцным лідарам яго назваў, то якая ўжо розніца, ці ёсць у Мінску амерыканскі амбасадар, ці яго няма. Першае жаданне, а можа другое, хутчэй ўсё ж таки другое, гэта адмена санкцыяў, а першае Лукашенко хацеў бы удзельнічаць у нейкай ступені ў мірных перамовах. Ідэальна для яго было іх правесці. Гэта быў бы для ягонай кар'еры, калі б уявіць сябе, што такая сустрэча Трампа, Зеленскага і Пуціна адбываецца ў Мінску, ну, гэта было бы фенаменальна для кар'еры Лукашэнкі. Альбо паўдзельнічаць увогуле нейкім чынам у перамовах. Гэта было б ужо для яго вельмі важна. Але разлік робіцца на тое, што праз вось вызваленне палітвязняў палепшацца ўжо стасункі сур'ёзна, істотна, субстанцыянальна палепшацца стасункі з амерыканцамі, ён здолее дамагчыся адмены санкцыяў. Можа, я не выключаю, што у Лукашэнкі таксама ёсць гэтая мара, афіцыйны візіт у Злучаныя Штаты. Прынамсі гэта характэрна для такіх лідараў кшталту Лукашэнкі. Вось такая мара была, напрыклад, у апошняга кіраўніка германскай
дэмакратычнай рэспублікі Эриха Хонекера. Для яго візіт у Злучаныя Штаты быў бы прызнаннем. Вось Злучаныя Штаты гэта самая магутная краіна, гэта ў прынцыпе варожая краіна, але яны мяне прымаюць. Вось гэта было для Хонекера фенаменальным поспехам. Ён, дарэчы, яго не дасягнуў. Вось для Лукашэнкі візіт Трампа, а яшчэ лепш візіт Лукашэнкі самога ў Злучаныя Штаты, гэта было таксама вельмі важным поспехам. Я нават магу себе уявіць, што для Лукашэнкі, асабіста для Лукашэнкі, як чалавека, які у якасці дыктатара ўжо столькі дзесяцігоддзяў кіруе Беларусю. Вось апынуцца ў авальным кабінеце побач з Трампам, які яму пацісне руку і скажа, што гэта мой сябр, што гэта магутны, вялікі, моцны лідар. Ну, можа, гэта так сапраўды такая мара ў яго ёсць. Я гэта не выключаю. Вось. Ён жа, дарэчы, нават у інтэрв'ю з Саймонам Шустарам заявіў паміж іншым, што ён бы не супраць сустрэцца з Трампам, але хутчэй за ўсё гэтая сустрэча не адбудзецца. Магчыма, ён сапраўды, нават калі яго ж ніхто там не задаваў гэтае пытанне, ён гэта сам сказаў. Можа, ён сапраўды марыць пра сустрэчу з амерыканскім прэзідэнтам. І гэта магло быць падарункам яму за вызваленне 1300 палізнявольных. Ну, а далей, конечно, уже там могуць быць іншыя рэчы, і адмена санкцыяў, і ўсё астатняе. Яму шкада будзе аддаваць Статкевіча, Бабарыку, Калеснікаву? Конечно. Я думаю, что тут трэба сапраўды адрозніваць. Большую частку палізнявольных, я думаю, што ён аддасць досыць спакойна, па прынцыпу, калі патрэбна, дык яшчэ насабіраем. Што тычыцца астатніх, гэта асабістае. Гэта пачуццё помсты, і у мяне няма такога адчування, што Лукашенко гэтае сваё пачуццё помсты, вось помсту за тое, што ён адчуваў у 2020 годзе, што ён гэтай помсты больш не мае. І ён, дарэчы, ведае, такіх палітвязняў у яго больш не будзе. І, канешне, ёсць яшчэ адзін вельмі важны момант, які ўплывае на любыя стасункі паміж Лукашэнкам і заходнімі краінамі. Гэта адчуванне, Лукашенко шмат разоў сам казаў пра гэта, такое адчуванне, што падмануць. Ось зараз менавіта гэта і адбываецца. Лукашэнку нават заклікаў, Трамп нават 2 разы заклікаў вызваліць палізнявольных. Ён мог бы гэта зрабіць ужо. Не, ён гэтага не робіць. Бо ён чакае, як будуць разгортвацца падзеі. Ці сапраўды будзе наклёвацца нейкая здзелка. Тут ўсё, што адбываецца паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі, трэба разглядаць у кантэксце амерыканска-расійскіх стасункаў. У Лукашэнкі тут відавочна роля дапаможная, і ўспрымаецца ён як саюзнік Расіі. Не, ён чакае, каб не сесці ў лужу. Ён разумее, у яго ёсць вельмі важны рэсурс. Хутчэй за ўсё трэба будзе ў той ці іншы момант ад гэтага рэсурсу пазбавіцца, аддаць гэты рэсурс. А вось аддаць ён яго проста не хоча. Ён баіцца, што падмануць, што ён вызваліць і нічога не атрымае. Нічога не атрымае. Александр, і апошняе пытанне. Ці ёсць доказы таго, што Пуцін сапраўды хоча міру? Тут пытанне вельмі цяжкае. У тым сэнсе Трамп, напэўна, адказаў бы на гэтае пытанне станоўча, бо ён, як казаў, я ўжо паглядзеў яму ў вочы. Вось. У мяне, тут я могу сказать толькі задавальненне, такіх магчымасцяў паглядзець у вочы Пуціна не было, я думаю, што не будзе. І таму я могу толькі разглядаць тыя рэчы, якія адбываюцца. Пуцін распачаў гэтую вайну. Пуцін вядзе гэтую вайну самым крывавым чынам. Пуцін пагражае Еўропе. Так што у мяне няма ніякіх прычынаў, каб сказаць, што Пуцін сапраўды хоча міру. Я спадзяюся на тое, што Пуціна можна прымусіць да міра. Хаця на пэўны час. Але прымусіць да міра і жадаць міра – гэта розныя рэчы. Дзякуй вялікі, Александр. Я нагадаю, сябры, што госцем сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё стаў гісторык і палітычны аглядальнік Александр Фрыдман. Для вас працавала Маша Калеснікава. Заставайцеся з Еўрарадыё.